Ёсць прыклады, асабліва на пачатку 90-х, калі журналісты вырашалі чалавечыя праблемы сваёй публікацыі. Не толькі это был ремонт даха, на які у кагосьці не знаходзілась грошай, а пасля публікацыі знаходзілась магчымасць все зрабіць. Узнікалі такія неверагодныя гісторыі. Я бачыў, як незаконна звольненыя міліцыянеры ў 95-м годзе дзякавалі журналісту аднаго з незалежных выданняў за тое, што іх аднавілі на працы, напрыклад. Бо ён разабраўся і гэтак далей. Сёння ўявіць сабе, што лозунг «міліцыя з народам» будзе гучэць вось так вот не проста як лозунг, а як рэальная сітуацыя, што яны таксама ўразлівая група, каго могуць несправядліва звальняць з працы. Я прашу прабачэння, тут у меня кот носіцца.